Усіх вітаю, шановне господарство. Сёння паловім на фідер на невялічкім такім канале. Я тут ужо лавіў, вось таму ведаю прыкладна тут дно. Дарэчы, таксама чытаў у чаце GPT пра гэта. І вось тут глыбіня 3,5 метры, она такая, таму гэта штучны, таму тут такое палогае, як столь, можна сказаць, такое дно. Ёсць тут, там рыба плёскаецца. Ёсць тут нейкія такія скаты, як бы, але іх цяжка знайсці. Я так і не зразумеў, хіба я знайшоў, хіба не знайшоў, не ведаю. Таму я просто закармліваю дзесьці пасярэдзіне адно месца, вось у ім лаўлю. Вось, спадзяюся, што сёння нешта злаўлю, паглядзім. Я не ведаю, звычайна нешта ёсць. Вось. Таму пачнем мы з вами. Ой, рыба плёскаецца, як там моцна. Ну, але мы не на драпежніка, мы на белую рыбу. Тут ёсць гусцера, лешчы, падлешчык. Калі-нікалі можа акунь брацца, ну, але гэта такое. Вось, таму мы, канешне ж, будзем на такую рыбу. Вось, і пачнем мы з монтажу. Я калісьці заўсёды лавіў на патерностер. Можа, па-беларуску нейкі бацькоўскі вузел. Так, але ўсё ж такі тут абрывае рыба. Бывае, што рыба вельмі моцная. Яна абрывае ты патерностер. Ну, дакладней, не патерностер, а павадок. Таму я падглядзеў у нашага беларускага рыбака Юры Лісоўскага інлайн. Вось, і буду вязаць онлайн. Прамірацца, грузіцца я тут не буду, таму што я уже это ведаю, як уже гаварыў, таму адразу буду закармліваць. Да мяне прыплылі качка з качанятамі. Можа, гэта тады не драпежнік быў, не рыба, а качкі. Ну, пакуль што я не закінуў лёску, таму няхай плаваюць. Ну, але ж прыгожыя якія. О! Ну што, зрабіў я інлайн такі простенькі. Так, а што ў мяне па прыкормцы? Тут даволі ўсё цікава, бо прыкормка у мяне старая, замешаная яшчэ, можа, месяц таму. Яна ўжо скісла 5 разоў. 5 разоў была размарожаная, 5 разоў была зноў замарожана у маразілаўцы. Ну, але што, я ввогуле за танную рыбалку. У мяне такая свая танная прыкормка, якая складаецца з розных круп, з зямлі таксама. Это я падглядзеў у Норманда Грабовскіса, таксама салма. Вось, і з гэтага я вельмі ганаруся, таму што такой пакупной прыкормкі у мяне толькі кілаграм. І вось з розных круп, каш, зямлі у мяне выходзіць на 1 кілаграм пакупной прыкормкі выходзіць 4,5, амаль 5 кілаграмаў прыкормкі. Мне гэтага хапае на пару месяцаў, прычым я яе не мяняю, конечно же, я за один раз гэта ўсё, тым больш на фідер гэта ўсё не трачу. Ну, але нават можна, эта прыкормка добра працуе і на паплывок. Ну, але ўсё ж такі прыйшоў на фідер, і таму у мінулых выходных я таксама лавіў вось на гэту скісшую прыкормку, і было добра. Налавіў я, ну, такіх, можа, гусцёрак па грам 200, 300, 400, таму было добра. Я выступаю заўсёды за танную рыбалку, каб не аддаваць там 100 рублёў, 200 рублёў на одну рыбалку, нічога не спаймаць. Стараюся, як бы, чымсьці такім танным абысціся. Ну, і вось у мяне яшчэ сухая прыкормка. Это та, якая яшчэ, яна сухая у мяне храніцца на балконе. Я яе разбавлю. У мяне з сабою ёсць. Ну, это не тонер, конечно же. Это я сам рабіў кукурузная нейкі сироп, дип, атрактант, не ведаю, як його назваць.
Можа замешаць, не ведаю, як он працуе добра ці не. І ёсць яшчэ это як он называецца, з перцаў розных, Red Deep нейкі, я не памятаю ўжо, можа мне хтосьці падкажа ў каментарах. Вось, буду закармліваць, пачынаем лавіць. Ну што, закінуў. Я буду ловить сегодня на мотыля, может быть на пинку, это найлепше, апарыша у меня няма, никаких червяков. Вот, поводок 70 сантиметров, хіба тут плыни такой няма. Хтосьці я здесь прочитал, что тут может быть некие затворы, там дамбы, нечто отвараюцца, может вода плыть туды, может туды, но все равно цячэнне тут невялікае, плыні амаль няма, таму як бы будем ловить. Звычайна я ловлю кожныя 5 хвілін, выцягиваю, меняю прикормку, вось, і заўсёды я беру с собой гадзіннік, но сёння не взял, забыўся. Я ввогуле сёння, калі выязджаў на рыбалку, 3 разы вяртаўся дадому, то за адным, то за другим. Вот крэсла з сабой узяў, таксама за ім вяртаўся, ўжо выехаў, можа, на метраў 100 ад дома, потым вяртаўся, ну, было без яго цяжка. Вось, таму будзем кожныя 5 хвілін перакідваць. Для мяне фідер гэта даволі такі актыўная рыбалка. Это не тое, што я закіну і сяджу тут гадзіну у тэлефоне, не. Ну, вось, і прыкладна першую гадзіну ввогуле можа рыба не браць, ну, але потым ужо пачнецца, як раскармлю. Хаця ўжо 11, ужо палова 12 дня, як позна выбраўся, ну, але я думаю, што калі рыба ёсць, калі яна падыдзе, то яна будзе браць незалежна ад таго, ці там 12, ці там 6 раніцы. Да, можа быць, у 12 яна будзе менш актыўная, ну, але ўсё роўна, калі яна там ёсць, яна будзе браць. Зноў там драпежная рыба скакала, так моцна вылятала з-за вады. Дарэчы, надвор'е даволі такі, я б сказаў, ідэальнае, таму што цяпер 10 плюс 19 плюс 20, такі пахмурна, можа быць дождж. І учора увесь дзень быў дождж. Я калісьці тут быў, калі было плюс 40, і ледзь не помер. Рыба не брала, было вельмі горача. Ось, а вось такое надвор'е можна сидзець вельмі доўга. Калі будзе рыба браць, дык можа і да вечара, паглядзім. У меня прикормки не так і шмат. Вось, у мінулы раз, на мінулых выходных я пайшоў дадому, бо у меня скончыўся матыль просто, а прикормка засталася. Но вось сёння, можа быць, скончыцца прикормка, матыль застанецца, ну, паглядзім. Паглядзім, буду размешваць, буду неяк тут тэставаць, эксперыментаваць. Ввогуле люблю эксперыменты на рыбалцы. Вось, таму будзем глядзець. Ну, вось, прайшло літаральна хвілін 40, і пачаліся першыя падрыгунчыкі, ну, такія нейкія кволыя, відаць, можа, плотка, хаця, можа, і не. Ну, там такі стаіць гаплік у мяне даволі такі тоўсты, нейкі кітайскі, яшчэ на Алиэкспрэс яго заказываў, таксама, каб сэканоміць, можа, яшчэ гадоў 5 таму, канешне, ўжо у мяне ёсць нармальныя. Вось, таму цяпер пасяжу і буду выцягваць і мяняць павадок, ставіць нармальныя такія гаплікі, десятку буду ставіць, на якую можна матыля насадзіць, бо это кітайскія, якія тоўстыя, таксама десяткі, но там такі з тоўстай такой, з тоўстага дроту, што там просто этот матыль разваливается ўжо. Ну, паглядзім. На мою скісшую прикормку рыба пакуль не прыходзіць, таму зробім свежую. Будем
спочатку одну такую, одну скисшую, одну свежую. Поглядим, что атрымаецца. Ввогуле у мінулы раз до мяне рыба падышла толькі праз гадзіну прыкормкі, праз гадзіну лоўлі, калі кожныя 5 хвілін перакідываў, таму яшчэ не вечар, і потым яна клевала стабільна. Кожныя 5 хвілін клевала, правда, там розная, там такая і малая была, і не малая, розная, ну, але... Так. Ось такую я придбав на Алиэкспрессе штуку для замешивать маленькие прикормки, хопить, как не возить с собой ведро. Так, тут уже сейчас будем разбавлять сиропом одразу. Тут сироп уже с водой из этого канала, тому одразу можно сюда поливать. Может, потом воды додам. Ну, сподіваюся, что нечто будет, правда, уже такое. О, тут нават з некой кукурузой. Тому яшчэ лепш будзе. Так. Я була так само замешивать. Как раз таки маленькие маленькую колькость приманки. На жаль, уже нечто уже перетворилося у камін. Але так, ну вот будем теперь попеременной. Одно свежее вот такое вот, ну одно старое скисшее. Поглядим, ці атрымаецца ці не. Дарэчы, падглядзеў таксама у Лісоўскага, што трэба з сабою мець рушнік, каб не бегаць тут, не мачыць рукі. Вельмі добра яго з сабою мець і выціраць. О, есть. Первая рыба. Ну, такая не крупная. Але у меня нема подсадника. Тому, коли сорвется, тогда сорвется. У меня взрывалась уже рыба прям перед самым дном. О, перед самым берегом. Ну, поглядим. Нечто, некая густерка есть. Некая густерочка. За что не люблю это? Давай. О. Ну, густерочка. Вот такая прыгажуня. Спрацавала моя саморобная прикормка. Правда, не та, якая скисла. Ну, поглядим. Рыба уже подошла, и это добро. Ох, так. Блин, по-моему, есть рыба. Так она взяла. Да, есть. Взяла она моцно, конечно. Аж выгнула воду. Тому я не поспел. О, боже, это был окунь. О, а так ударил,
что падавалася, што быў лешч. Аграменны лешч, не акунь. Ты мне сёння не патрэбен. Ввогуле, калі ёсць акунь на месцы, значыцца, хутчэй за ўсё, крупнай рыбы там няма. Так што акунь, ты хутчэй мне у мінус, чым у плюс. Я не задаволены, што я цябе злавіў. Ты мне не патрэбен, не бяры, калі ласка, ідзі гуляй і не бяры, калі ласка, майго матыля. Пачаліся нейкія дзяўбуны прям моцныя. Акунь сяў. Яшчэ нейкі быў дзяўбун моцны, але ў мяне нічога не атрымалася злавіць. Ну, паглядзім. Надышоў час, калі я закарміў, відаць, тую кропку. І вось кожны заброс дае паклёўку. На жаль, не паспеў. Походу, нейкі акунь. Да. Калі прыйшоў акунь, то все, рыбы нармальнай там не будзе. Ну, але на акунёў мы сёння не прыйшлі. Мы сёння прыйшлі па гусцяру. Таму прабач, акунь. Закінуў цяпер вуду з апарышам, а не матылём. Ну і цяпер перастала браць. Да. Тут такой даволі канал папулярны ў рыбакоў. Таму рыба перакормленая. Цяжка тут знайсці да яе падыход. Вось, ну і пакуль у мяне не бярэ. Вось такое пытанне да вас, шаноўнае гаспадарства. Можа, напішыце ў каментарах. Думаю, што не вельмі распрацаваная тэрміналогія у рыбалоўлі па-беларуску. Вельмі шмат маем слоў з рускай мовы, як апарыш, матыль. Нават я шоў клеваць замест браць і так далей. Вот недавно выходзіла ў адным інстаграме і тэлеграме пра беларускую мову аб тэрміналогіі рыбнай. Але ўсё ж такі яна таксама як бы можна сказаць, што не так у мяне нешта брала трошки бярэ. Вось, дык не адпавядае тэрміналогія вось тых часоў нейкага коласа купалы сённяшняй, бо вот як бачыце, ужо ёсць фідер, ёсць спінінг, ужо ёсць шмат новых спосабаў лоўлі рыбы. Вось, а сама тэрміналогія, як я думаю, засталася на ўзроўні паплывок, лёска, гаплік і ўсё. Что про это думаете? Як называть опарыша, мотыля, пинку этого мелкого опарыша, ці лимана этого кормового мотыля? Напишите, калі ведаеце. Бо пакуль што будем называть так. Вось, але калі ёсць нейкія цікавыя назвы, то пишите. О, бярэ. Ёсць! О, нейкая под нашу белорусскую. О, вот это уже моцная рыбина. Это уже не окунь. Под конец нашей белорусскомовной споведи. А, уже нечто. О, это нейкі густерка, як минимум. Може яна свісці, тому что у меня тут нейкі хмызняк, нейкі болото. А у мяне няма рыбніка. Ой, рыбнік ёсць, няма. О.
Глядзіце, як важна, як рыба любіць беларускую мову. О, які добры. Хто гэта? Якая добрая. Ой, оборвала. Вось так вось. Што ж ты робіш? Што ж ты робіш? Да. Будзе мне навука. Не трэба ніколі рыбу падымаць. Канешне, падсадка у мяне няма. Падхватніка няма чым рыбу узяць. Ну, але я па сваёй дурасці яшчэ і падняў яе. І ясная справа, яна абарвала мне. Апошняя гусцёрка ўзяла, дарэчы, на апарыша. Хоць і прыйшлося мне хвіліны 3, 4, 5, можа быць, чакаць. Ну, але вось на матыля браў акунь такі добры, але не наша рыбіна. Ну, а вось на апарыша, на аднаго белага взяла гусцёрка. Такая досыць тоўстая. Ловлю я сёння на пікер. У мяне стаіць кармушка ў 30 грамаў. Ловлю на пікер, у якога 30 грамаў макс. Вось. І 2,70 метраў даўжыня. 2 метра 70 сантиметраў. Вось. Ну, это, дарэчы, цяпер у час штучнага інтэлекту. Я просто туды ўпісаў у чат GPT, тыпу, скажы мне, як ловіцца на вось гэтым, на гэтым месцы, на гэтым канале. І он мне выдаў, што вось так і так на форумах пішуць, што ловіцца тут на пікеры, рыба ёсць такая. Яна не вельмі хоча лавіцца. Трэба тут да яе знайсці падыход, лавіцца можна там, там і там. Ну, вось раней калісьці, калі мы пачыналі, то мы заўсёды сидзелі на форумах, чыталі газеты, я яшчэ памятаю, газеты чытаў. Вось, ну, а цяпер ужо можна проста паглядзець у чаце, ён усё раскажа, ён усё пашукае. Ты толькі прыходзіш і ловіш. Ну, канешне, не все так просто, бо ўсё роўна ты павінен умець лавіць. Ну, але вось, бачыце, я не вельмі-то умею, я стараюся на всім сэканоміць. Вот оборвал, тут поднял рыбу, не додумался, поднял рыбу, она оборвала поводок. А вось такі з мяне рыбак, ну, але нешта ёсць. Нешта ёсць, і гэта добра. Чакаем наступную. Наступное брание нейкое. Поглядим, возьме ці не возьме. Не хочется мне долго чакаць. Я не люблю чакаць нават 5 хвілін. Я не говорю, что уже про 10. Вось, таму калі на апарыша таксама будзе клеваць раз у 10 хвілін, раз у 5, 6, 7, 10 хвілін, то вернуся до матыля. Матыль мне больш... Але матыль у мяне... Я купіў нейкага матыля, і ён такі нейкі... Па-першае, ён нейкі з зямлі. Не ў апілках, а ў нейкай зямлі. І он нейкі такі кволы. Не тое, што мне он нават рыбе не падабаецца. Ну і мне не падабаецца. Ну і вось не ведаю, што рабіць. Пінка у мяне досыць жвавая, а вось гэты нейкі такі напаўжывы. Таму не ведаю. Паглядзім. Мо на яго толькі акунь не будзе браць. Дарэчы, у мяне ёсць вось такі дыб, які завецца белая рыба. Я яго калісьці набываў, божа, гадоў, бачыце, ўжо ўсё пацерлася. Яшчэ гадоў, я не ведаю, 8 таму, альбо 10.
ніколі яго не выкарыстоўваў, але на мінулай рыбалцы я яго выкарыстаў, пшыкаў на кожны матыля, кожного апарыша, і кожны раз была паклёўка, прычым даволі такіх вось як злавіў я этого гусцяру, то значит кожны раз была нейкая паклёўка. Ён мае такі пах, ну я не ведаю, такі салодкі, но не вельмі салодкі, не ведаю, з чым ён там складаецца, какой-то Алекс Дунаев.ру. Вось, ну але працуе, 8 гадоў ужо прайшло. І як бы окей, калі вось я цяпер буду лавіць, ужо у нас 13:00, калі вось можа у 2 гадзіны, а палове 3, калі ўжо ввогуле не будзе, перастане кляваць, я буду пшыкаць. Гэта рэальна нейкі такі дзіп, які паляпшае рыбалку. Паглядзім, можа быць, у гэты раз недобра будзе, не спрацуе, но але ў мінулы раз я быў такі даволі прыемна здзіўлены. Вось напісана амінакіслоты супербета-ін, што бы гэта не значыла. Я не прафесійны рыбак, я такой сабе, бярэ патрошкі, можа цяпер нешта і будзе. Нікога няма. Я уж подумал, давайте для забавы возьмем наш скислую прикормку и насадим. О, глядите, мотыль ввогуле ніхто його не браў, никому он не патрэбны. Не ведаю, что здарылася. Так, для забавы возьмем белого. Белый это не опарыш, это пинка. Мелкий. Белого. Червоного. Червоного. И яшчэ одного белого. Наўрад ці гэта спрацуе, тым больш, што гэтыя апарышы ўжо праваняліся Робін Рэдам. Ну, паглядзім. Можа, нешта будзе. Ну, карацей, я ўжо тут вырашыў папшыкаць сваім суператрактантам, бо ўжо нічога не бярэ. Паглядзім, можа гэта дапаможа. Ну што, з апошняй узятай рыбы прайшло 1,5 гадзіны. Што я толькі тут не прабаваў. І апарыша мелкага, і 3, і 1, і прикормку с Робин Ред. О, дзёўбая. Там у меня стоит один опарыш белый. И прикормку такую, и прикормку сякую. Ну, может быть, у меня нема просто таки новой, смачнейшей, солодкой прикормки, не ведаю. Вось, але активность рыбы сошла на... О, нешта есть. Ну, вось. Может быть нешта, но ведаеце, раз на 1,5 гадзіны гэта такое сабе. Яшчэ і не факт, што там зашэпіцца нешта. Таму я ўжо не ведаю, што тут выдумляць. Можа, змешаю гэтую прикормку новую з Робін Рэдам і старую. Можа, яшчэ позакидываю тут на мотыля. О, нешта ёсць. На мотыля ёсць. Будем спадзявацца, што гэта не акунь. Не, гэта не акунь. Гэта гусцёрка. Ну, не такая вялікая, але некая гусцёрка.
Так, ну вось уже менш. Ну, схапіла на аднаго апарыша, вось нават апарышак яшчэ застаўся. Пакуль што яго у рыбнік. Ну што, шаноўнае гаспадарства, я ўжо тут і павадок мяняў, быў у мяне метр, 100 сантиметров я змяніў на 50. Я ўжо тут і гаплікі мяняў, і пшыкал гэтай белай рыбай, і змешаў ужо ўсё, што толькі можна змяшаць. Ого, як там рыба! Самае крыўднае, што калі я туды закидываю, адразу там пачынае нейкае бурленне, бурбалкі такія, драпежнік пачынае ганяць іншую рыбу, але это ніяк не ўплывае на мой фідер маўчыць. Я перакидываю кожныя, 5, цяпер ужо 10 хвілін, вось, і на матыля, і на апарыша белага, і на апарыша чырвонага, і нічога не дапамагае. Нешта не хоча рыба браць, колькі 3 гусцёркі узялі, вось, а так усё цішыня, і нават калі б дзяўбала, нават не дзяўбе, пры тым, што я дакладна ведаю, што там ёсць рыба, бо я ў гэтым месцы лаўлю ўжо раз 5 ці 6, вось, але вось так. Таму буду ўжо паціху збірацца і паеду дадому. Вось, калі было цікава, ставце падабайкі, пішыце каменты. Вось, і да пабачэння, я думаю, што праз тыдзень я зноў паеду. О, дзяўбе. Можа там вось там качкі яшчэ, можа гэта яны дзяўбуць. Вось, але праз тыдзень я зноў паеду на рыбалку, магчыма, на гэтае самае месца. Паглядзім, каб параўнаць. Магчыма, на іншае. Вось. І да пабачэння, да сустрэчы. Вот такую рыбину споймал яшчэ. Ужо камеру выключил. Пойду отпускать. Дякую вялікі, дарэчы. Ты не была падобна на рыбину, я думал, что я зацепился за нешта. Ужо калі я з вами развітаўся, ужо вось глядзіце, рыбнік павесіў сушыцца, рыбу ўсё выпусціў. Вырашыў закінуць матыля з апарышам, ні на што не спадзяваўся. І глядзіце, як такого самого вялікага падлешчыка, ці я не ведаю, гэта падлешчык, ці гэта гусцёрка такая, я якраз таки узяў. Пасля ўсяго, як пачаў збірацца, кінуў так сабе, няхай ляжыць. Я ведаю, што шмат хто так робіць. Вось, і самае цікавае, што разам з ляшчом я яшчэ выцягнуў кармушку нейкую старую. Вось, это такая, у іх там был такі цікавая аснастка. Не такая, як у мяне, нешта тыпу інлайна, але больш такая замарочная, нейкія там 3
4 віды лёскі. Ну, цікава паглядзець, як тут мясцовыя ловяць, і плюс-мінус мы ловім аднолькава. Як бачыце, рыба тут ёсць. Вось проста мне не вельмі шанцавала, і толькі пад канец, калі я ўжо пачаў збірацца, я схапіў такога добрага ляшча. І яшчэ раз да пабачэння, дзякуй за прагляд.